Як сябе адчувае Лукашенко? Чаму яго паплечнікі хочуць адмяніць выбары прэзідэнта? А таксама якое сілавое ведомства піша скаргі на сваіх калег і чаму? Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Прыемны сюрпрыз для Лукашэнкі і шакуючы для беларускага народа. Падобна, што апалагеты рэжыму хочуць адмяніць прамыя выбары прэзідэнта і аддаць гэтую функцыю самім сабе. Прасцей кажучы, увесці ў нашай краіне аналаг ЦК КПСС, які будзе прызначаць кіраўніка без удзелу нейкага там народа. Такую дзікую ідэю агучылі Марат Маркаў, цяперашні міністр інфармацыі, і Ігор Карпенка, пераемнік Лідіі Ярмошынай на пасадзе кіраўніка Цэнтрвыбаркама. Звучит такое предложение изменить систему выборов. И вот ваше личное мнение меня интересует. Отвлечемся от председателя ЦИК, да, личное. О вопросе избрания президента через уникальное Всебелорусское народное собрание. Ну, по схеме китайской. Да? И не только китайской. Марат Сергеевич, я тут, ну да, давайте отвлечемся, что я председатель ЦИК, просто как гражданин страны. Мы с вами давно знакомы. У которого как тоже есть определенные... Карпенко с Марковым, да, просто как сидят, определенные политические убеждения, у которого тоже есть. И я им, кстати, не изменяю, этим политическим убеждениям, будем так говорить. Но вместе с тем я хочу сказать, что я давно об этом заявлял, что я не верю в демократическую многопартийную систему. Тут нагадаем, што сам Карпенка шчыры камуніст і былы кіраўнік праўладнай беларускай камуністычнай партыі, якая цалкам падтрымлівае Лукашэнку. І цяпер чалавек, які адказвае за выбары, у эфіры галоўнага тэлеканала Беларусі публічна сумуе па СССР, дзе ніякіх выбараў не было. Китайская система более, наверное, ну, я бы сказал, честна перед своими гражданами, избирателями. Там коммунистическая партия сказала, что мы ответственны за судьбу страны, мы направляющая сила. Кстати, нас же вырубили тоже в свое время, когда Советский Союз разваливали. Убрать шестую статью Конституцию. Да. И тогда сказали, у нас будет плюрализм мнений. Тут, напэўна, трэба патлумачыць, пра што кажа чыноўнік. 6-ы артыкул Савецкай Канстытуцыі казаў, што галоўнай кіруючай сілай савецкага грамадства, дзяржаўных і грамадскіх арганізацый з'яўляецца камуністычная партыя Савецкага Саюза. І цяпер, як бачым, Карпенко сумуе, што вымушаны ладзіць усе гэтыя спектаклі нібыта з рознымі партыямі і кандыдатамі. На яго думку, ідэальнай была б старая і правераная схема, калі кіраўніка дзяржавы выбіраюць не звычайныя людзі, а выключна кампартыя, без удзелу нейкага там народа. Ну ці ў беларускіх рэаліях ролю кампартыі граў бы ўсебеларускі народны сход. Гучыць, мякка кажучы, страшнавата, але ў наступнай цытаце звярніце асаблівую увагу на апошнюю фразу Марата Маркава. Поэтому я не верю в этот либеральный демократизм, понимаете? Не верю в это. Поэтому эта система, на мой взгляд, она более честна по отношению к своему избирателю. Поэтому вполне возможно обсуждать эти вопросы. Но опять же, это зависит уже не от ЦИК, зависит все-таки опять же от законодателя, от воли народа, от Конституции, в которой это все прописано и так далее. Это серьезные вопросы, они непростые. Но они имеют право быть, потому что опыт подобный есть. На самом деле любой член ВНС, да, делегат ВНС, он же вполне может поднять этот вопрос непосредственно на съезде. Ладно. Выглядае, што ў наменклатуры ўжо нават ёсць ідэі, як прасунуць такую схему. Гэта будзе чарговы спектакль у духу «Людзі просяць Лукашэнку». Проста на чарговым усебеларускім народным сходзе ў стане нейкі прызначаны зверху патрыёт і ад імя ўсіх беларусаў папросіць Лукашэнку адмяніць выбары. І калі Лукашенко так і зробіць, то будзе пасля тлумачыць, што гэта не ён і не яго чыноўнікі прыдумалі. Гэта, маўляў, сам народ так папрасіў. Апошняе слово тут, вядома, будзе за Лукашэнкам. Магчыма, ён спалохаецца і ўсё ж не пойдзе на такі крок. Але ж яго міньёны, як бачым, вельмі б хацелі, каб такі радыкальны разварот адбыўся ў самай бліжэйшай будучыні. Сам жа Лукашенко сёння раздае атэстаты прафесараў і дыпломы дактароў навук беларускім вучоным. Праўда, першае, што тут кінулася ў вочы, гэта яго здароўе. Паглядзіце гэтыя відэа і звярніце ўвагу не на словы, а на голас Лукашэнкі. Бачна, што яго цяжкая задышка нікуды не падзелася. Дорогие друзья, буквально неделю назад, вручая знак качества лучшим белорусским предприятиям,
Я говорил о том, что важнейшими опорами суверенного государства являются в том числе традиции этого государства. Самае цікавае, як звычайна, прогучала, калі Лукашенко адарваўся ад паперкі і прыняўся шчыра казаць тое, што думае. Так ён у чарговы раз паўтарыў, што навука для яго – гэта тое, на чым можна зарабіць. Тот, кто слышит, я сказал, чему больше внимания будем уделять. То, что требуется на рынке сегодня и в обществе, не только в нашем, любых стран, то мы будем и поддерживать. То, что приносит деньги, то, что приносит средства. И как бы ни было трудно, но последние деньги дадим для ученых. Но нужен результат. Без результата никакой поддержки быть не может. Калі нехта з прысутных раптам не зразумеў, чаго ад яго хочуць, Лукашенко нават падзяліўся сваёй няхітрай формулай. Вось такая ў яго цяпер матэматыка. А то, что приносит очень большую пользу. Если вложили рубль, 15 рублей будет отдача, двери для вас открыты будут всегда. Таксама Лукашенко расказаў пра нейкую унікальную тэхналогію. Па яго словах, у Беларусі змагаюцца з анкалогіяй з дапамогай прадукцыі з ільна. Праўда, што гэта за методыка і пра якую прадукцыю ідзе гаворка, Лукашенко не ўдакладніў. Жорсткі адказ Лукашэнку. Нядаўна ён загаварыў пра Арменію ў звыклым стылі. Маўляў, маленькая краіна, побач небяспечны Азербайджан, а армяне хочуць у Еўропу і сварацца з Расіяй. Дайшло да таго, што Лукашенко пачаў казаць, што прэм'ера Арменіі Пашыняна трэба як мага хутчэй супакоіць. Цытата: «Ён знішчыць краіну, таму яго трэба уціхамірыць. Нельга дапусціць вайны на Каўказе». Канец цытаты. Цяпер Пашынян адказаў на гэтыя развагі, прычым адказаў лаканічна. Цытата: «Пры ўсёй павазе мой дыялог з Лукашэнкам скончаны. З ім мне больш спрачацца няма пра што». Нагадаем, што напружанасць паміж Пашынянам і Лукашэнкам пачалася не так даўно. Яшчэ ў 2020 годзе армянскі прэм'ер віншаваў Лукашэнку з перамогай на выбарах. Цяпер жа ўсё. Прычынай гэтага сталі словы пра армяна-азербайджанскі канфлікт. Пашынян заявіў, што Лукашенко ўдзельнічаў у падрыхтоўцы вайны ў Карабаху і верыў у перамогу Азербайджана. Таму цяпер ані сам Пашынян, ані любы армянскі чыноўнік не прыедзе ў Беларусь, пакуль Лукашенко пры ўладзе. Таксама з гэтай нагоды Арменія замарозіла свой удзел у АДКБ. Учора Лукашенко падпісаў указ, які закранае амаль кожнага беларуса. Гаворка пра павышэнне цэнаў на камунальныя паслугі. Адметна, што гэты указ будзе дзейнічаць задняй датай. Падпісаны ён 30 студзеня, але павышэнне дзейнічае з самага пачатку месяца, з 1 студзеня. Рост запланаваны прыкладна такі. За тыпавую двухпакаёвую кватэру, дзе жывуць 3 чалавек, прыйдзецца плаціць больш на 21 рубель. Таксама павышаюцца і тарыфы для кватэр, у якіх ніхто не жыве, а таксама для тых беларусаў, каго ўлада лічыць дармаедамі. Як заўважыў партал «Зеркала», цяпер у студзені ацяпленне і гарачая вада ў пустуючых і дармаедскіх кватэрах амаль у 5,5 разоў даражэйшая, чым у звычайных. Разборкі сілавых ведомстваў. Генеральная пракуратура Беларусі скардзіцца на міліцыю. Журналісты «Зеркала» з дапамогай Белпол здабылі ліст пракуратуры, накіраваны ў Савет міністраў. Калі коратка, то ў Генпракуратуры паўсталі пытанні да супрацоўнікаў міліцыі, якія працуюць з дзецьмі. Праверка паказала, што падчас адміністрацыйных працэсаў міліцыянты больш за 300 разоў парушалі закон. Напрыклад, зацягвалі тэрміны з падрыхтоўкай спраў, не заўсёды паказвалі ў пратаколах патрэбныя даныя, не паведамлялі бацькам правапарушальнікаў аб экспертызах, якія прызначылі, праводзілі апытанні дзяцей без прысутнасці педагогаў. Акрамя таго, высветлілася, што больш чым у 30 раёнах Беларусі міліцыянты затрымлівалі дзяцей і падлеткаў даўжэй, чым на 3 гадзіны, хоць па законе не мелі на тое права. Яны таксама несвоечасова папярэджвалі аб надзвычайным здарэнні іх бацькоў ці законных прадстаўнікоў. Дасталася ад Генпракуратуры і камісіям па справах непаўналетніх. Аказалася, 59 з іх выносілі рашэнне незаконна і неабгрунтавана. Няправільна ўжывалі закон або не цалкам разбіраліся ў справе. Напрыклад, нярэдка падлеткаў каралі штрафам, не разабраўшыся, ці ёсць у яго ці яго бацькоў грошы на яго аплату. Затрыманага чыноўніка дэманстратыўна вярнулі на працу.
Гаворка пра дырэктара рэчыцкага метызнага завода Віктара Самончыка. Нядаўна сілавікі забралі яго проста з працоўнага кабінета, але ж сутнасць справы трымалі ў сакрэце. Цяпер Самончык вярнуўся на завод і нават дэманстратыўна наведаў цэхі, каб паказаць, што ўсё ў парадку. Але што было падставай для яго затрымання, дакладна ніхто не ведае. Таксама невядома, у якім статусе вярнуўся начальнік. Ён сведка, падазраваны, альбо яго проста адпусцілі з канцамі. На ўзроўні чутак на заводзе пагаворваюць пра фінансавыя справы, бо работніка з бухгалтэрыі сілавікі таксама вазілі на допыт. Міністр зладзіў разнос у стылі Лукашэнкі. Міністр лясной гаспадаркі Александр Кулік наведаў з візітам брэсцкі лясгаз. Перад сустрэчай з работнікамі ён змяніў маршрут і зазірнуў у вытворчыя памяшканні. Ад убачанага там чыноўнік прыйшоў у шаленства, цытата: «Гэта проста кашмар, я даўно такі бардак не бачыў». Чыноўнік разграміў падначаленых і за бруд, і за правалы ў эканоміцы. На арэхі атрымаў нават галоўны ідэолаг прадпрыемства за тое, што не можа навесці парадак і забяспечыць нармальныя ўмовы працы для работнікаў. Падобна, што хутка будуць і звальненні. Прынамсі, чыноўнік паабяцаў кадравыя рашэнні, якія павінны змяніць сітуацыю. Таксама міністр прыдумаў, як ратаваць прадпрыемства. Рашэнне, дарэчы, таксама ў стылі Лукашэнкі, бо падобна, што былым кіраўнікам цяпер давядзецца забыцца пра пенсію. Кулік хоча, каб у лясгаз вярнулі з пенсіі былых дырэктараў. Маўляў, яны мусяць дапамагчы маладым кіраўнікам наладзіць вытворчыя працэсы. Лукашенко і яго чыноўнікі прызналі правал. Гаворка пра іх план па росту пенсій і зарплат для бюджэтнікаў. Раней яны абяцалі, што пенсіі будуць складаць 40% ад сярэдняй зарплаты, а зарплаты бюджэтнікаў будуць як мінімум 80% ад таго ж сярэдняга заробку па Беларусі. Праўда, не выйшла. Пенсіі цяпер складаюць усяго 31% ад сярэдняй зарплаты. Заробкі бюджэтнікаў да запаветных 80% таксама не дацягнулі. Але ўлады не сумуюць, яны проста перанеслі свае планы на будучыню і абяцаюць выканаць гэтыя абяцанні ў бліжэйшыя 2-3 гады. Каханне давяло да бяды. Мінчанін выпіваў разам са знаёмымі, але скончылася ўсё канфліктам і бойкай. Прычынай стала рэўнасць. Мужчына пакрыўдзіўся на сваю сужыцельку і прыяцеля і захацеў ім адпомсціць. Прычым помсціць ён вырашыў жорстка. Ён зайшоў да сябе дадому, надзеў балаклаву, узяў пакет з сухімі сродкамі для распальвання і падпаліў 2 дамы. На шчасце, у агні ніхто не пацярпеў. Раўнівага мсціўца хутка знайшлі і затрымалі. На допыце мужчына ва ўсім прызнаўся. Цяпер яго чакае крымінальная справа і суд. Цікавы казус. П'яны Мінчук заснуў у сваёй машыне, а тая сама сабою пакацілася і ўрэзалася ў іншую. У выніку мужчыну хацелі аштрафаваць на 200 базавых і пазбавіць правоў на 5 гадоў за п'янае кіраванне. Але ж сітуацыю выратаваў адвакат. Праз нюансы ў складзеных пратаколах ён змог даказаць, што яго кліент хоць і быў у машыне, але ж не кіраваў ёю. У выніку мужчыну пакінулі правы, абышлося і без штрафа, а справу на яго проста закрылі. У Беларусь вяртаюць унікальную карту часоў Вялікага княства Літоўскага. Ініцыятыва Мальдзіс выкупіла радзівілаўскую карту, надрукаваную на лацінскай мове ў Амстэрдаме ў 1631 годзе. Гэта адзін з шэдэўраў еўрапейскай картаграфіі беларускага паходжання тых часоў. Карта ахоплівае ўсю тэрыторыю ВКЛ у межах далюблінскай уніі 1569 года і часткова землі суседніх краін. Ініцыятарам яе стварэння і мецэнатам быў нясвіжскі князь і буйны дзяржаўны дзеяч Мікалай Крыштап-Радзівіл-Сіротка. І ў выніку карта ўвайшла ў гісторыю пад ягоным прозвішчам. Радзівіл хацеў прэзентаваць Еўропе цывілізаваную, урбанізаваную дзяржаву ды зняпраўдзіць тагачаснае апісанне замежнікаў аб непрахадных лясах, населеных паўдзікімі плямёнамі. Мапа рабілася фактычна з нуля і павінна была змяшчаць геаграфічную, палітычную і гістарычную інфармацыю. Адным з дакладна вызначаных аўтараў эскіза карты з'яўляецца нясвіжскі гравёр Тамаш Макоўскі. Карта была набытая ў Літве на сродкі беларускіх ахвярадаўцаў Сергея Казлоўскага, Ані Буглаковай, Владзіміра Гарлача і Дзмітрыя Падалінскага. У будучыні карта будзе перададзеная ў Нясвіжскі палац у якасці грамадскага падарунка.
Пара з Гомеля назвала сына вельмі незвычайным імём. Такога ў абласным цэнтры больш няма, іх малога завуць Дзёрдзь. Аказалася, што гэта не проста жаданне вылучыцца. У маладой мамы так звалі деда, венгра па нацыянальнасці. Так што імя хлопчыку дасталася па спадчыне. Калі што, Дзёрдзь – гэта венгерская форма папулярных у Беларусі імёнаў Юрый ці Георгій. Вось такія навіны. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць. Стаўце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.